Прывітанне, сябры! Гэта добры канал і праект «Гісторыя без межаў» з Лявонам Казаковым. Сёння вас чакае другая частка вандроўкі па самых цікавых гістарычных мясцінах горада Радашковічы. У мінулы раз мы спыніліся на перыядзе Рэчы Паспалітай, калі горад займеў свой замак, калі ў ім пачалі праводзіць штогадовы траецкі кірмаш, ну а таксама калі падчас паўночнай вайны Радашковічы на некалькі месяцаў сталі штаб-кватэрай шведскага караля Карла XII. Ну а зараз настаў час звярнуцца да больш позняга перыяду ў гісторыі горада. І пачнем мы гэтак з канца 18-го, пачатку 19-го стагоддзя. Таму сёння мы завітаем на старыя гарадскія могілкі, каб пабачыць іх галоўны гістарычны помнік, каплічку святога Яна Непамуцкага, што была пабудаваная ў 1863 годзе. Таксама больш падрабязна звернемся да гісторыі радашковіцкага касцёла Святой Тройцы, ну а таксама пагаворым пра тое, якое месца займаў гэты горад у біяграфіі Янкі Купалы, Ядзвігі Наша ды іншых славутых дзеячаў беларускай культуры. Пра ўсё гэта ды не толькі ў бліжэйшыя некалькі хвілін. Заставайцеся разам з намі. У апошнія гады існавання Рэчы Паспалітай адбылася яшчэ адна знакавая падзея для гісторыі радашковічаў. У 1792 годзе апошні кароль дзяржавы Станіслаў Аўгуст Панятоўскі сваім прывілеем афіцыйна зацвердзіў герб горада. На срэбным шчыце быў выяўлены вобраз святога Стэфана, якога закідвалі камянямі. Дарэчы, гэты самы герб афіцыйна выкарыстоўваецца радашковічамі і ў нашыя дні. Паралельна з гэтым кароль таксама зацвердзіў яшчэ раз і права горада на самакіраванне альбо магдебургскае права. Карыстацца якім, праўда, заставалася ўсяго толькі год. У 1793 годзе, паводле другога падзелу Рэчы Паспалітай, радашковічы адышлі ў склад расійскай імперыі. Магдебургскія вольнасці былі адмененыя, ды і сам горад пачаў паступова страчваць свой статус, пераўтвараючыся ў шараговы цэнтр воласці. Але разам з тым згадкі пра слаўную мінуўшчыну не паміралі, і таму падчас паўстання 1830 і 1863 года жыхары горада актыўна падтрымлівалі інсургентаў. У раёне радашковічаў вяліся жорсткія баі супраць царскіх войскаў. Менавіта з іменем аднаго з паўстанцаў і звязаная гісторыя будаўніцтва вось гэтай каплічкі святога Яна Непамуцкага. Яго імя было Александр Валатковіч. У 1830 годзе ён узначаліў мясцовых паўстанцаў, але поспеху яны не дасягнулі, і таму шляхціч быў вымушаны з'ехаць за мяжу. У 1863 годзе ён памёр у Парыжы, але, відаць, перад смерцю прыгадаў родныя мясціны. Таму, згодна з яго запаветам, цела яго пахавалі на парыжскіх могілках Пер-Лашэс, а сэрца спецыяльна прывезлі на радзіму ў Радашковічы і адмыслова пабудавалі вось гэтую каплічку, каб пахаваць сэрца шляхціча ў яго роднай зямлі. Самыя старыя пахаванні на гэтых могілках адносяцца да сярэдзіны 19 стагоддзя, але можна пабачыць, што пры будаўніцтве гэтай каплічкі ў 1863 годзе выкарыстоўваліся яшчэ больш старыя надмагільныя камяні, таму ўзрост гэтых могілак можна смела павялічваць яшчэ на 100-150 гадоў, а можа быць і яшчэ болей. Як, у прынцыпе, і ўзрост касцёла Святой Тройцы, які з'яўляецца самым старажытным захаваўшымся гістарычным помнікам радашковічаў. Вось гэты будынак, выкананы ў стылі позняга класіцызма, афіцыйна датыруецца 1859 годам. Але ўся справа заключаецца ў тым, што ён быў пабудаваны на месцы самага першага касцёла Святой Тройцы, які заснаваў яшчэ віленскі кашталян Пётр Гедэгольдавіч у далёкім 1447 годзе.
Будынак быў драўляны, таму не дзіўна, што з цягам часу ён разбурыўся. Але ў 1736 годзе на яго месцы пабудавалі яшчэ адзін драўляны касцёл, на гэты раз у стылі барока. Але яму не пашанцавала, ён згарэў. І толькі ў 1859 годзе тут пабудавалі больш трывалы каменны храм, у якім, дарэчы, у 1882 годзе і быў ахрышчаны маленькі хлопчык Янка, якога пазней уся Беларусь ведала як Івана Дамінікавіча Луцевіча альбо Янку Купалу. Дарэчы, Радашковічы былі звязаныя з шэрагам, хай сабе і не самых вялікіх, але вельмі важлівых падзеяў у жыцці беларускага песняра. Тут ён быў ахрышчаны. У 1903 годзе менавіта ў гэтым горадзе ён знайшоў працу пісарам у мясцовага судовага следчага. Ну а таксама у 1913 годзе у будынку Радашковіцкай пажарнай часткі адбылася прэм'ера яго легендарнай п'есы «Паўлінка». Дарэчы, у канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя Радашковічы можна было з упэўненасцю лічыць адным з цэнтраў беларускай культуры. Акрамя Янкі Купалы, гэты горад звязаны і яшчэ з шэрагам яе знакавых асобаў. Так, у перыяд з 1891 па 1897 год у гэтым горадзе сціплым памочнікам правізара ў мясцовай аптэцы працаваў славуты беларускі пісьменнік Антон Лявіцкі, вядомы пад псеўданімам Ядзвігін Ша, які быў накіраваны сюды пасля таго, як адсядзеў тэрмін у бутырскай турме за ўдзел у студэнцкіх хваляваннях. У 20-е гады 20-го стагоддзя, калі Радашковічы, як і ўся заходняя Беларусь, знаходзіліся пад уладай Польшчы, колішні выдавец нашай Нівы Александр Уласаў дамогся ад польскіх уладаў дазволу на адкрыццё ў горадзе беларускай гімназіі імя Францішка Скарыны, адной з 5 беларускіх вучэльняў на ўсю заходнюю Беларусь. У яе сценах вучыўся Максім Танк. Там жа працаваў, пісаў свае цудоўныя карціны ды мроіў пра космас адзін з самых таямнічых і загадкавых беларускіх мастакоў Язэп Драздовіч. Непадалёку працаваў Браніслаў Тарашкевіч. І гэта толькі няпоўны спіс знакавых для беларускай культуры асобаў, звязаных з Радашковічамі. Так што аніякага правінцыялізму. У пачатку 20-го стагоддзя Радашковічы былі месцам высокай культуры. Не абмінула Радашковічы і ваеннае ліхалецце. Непадалёку ад гэтага горада накіраваўся ў свой апошні палёт легендарны Мікалай Гастэла, які накіраваў свой палаючы самалёт акурат на калону наступаючай варожай бронетэхнікі. Дарэчы, пазней высветлілася, што ў той жа самы час прыблізна такі ж самы подзвіг ажыццявіў і яшчэ адзін яго аднапамчанін Александр Маслаў. Менавіта імя Мікалая Гастэла і носіць цэнтральны пляц горада Радашковічы, на якім я сёння прапаную скончыць нашу вандроўку, а дакладней яе радашковіцкі эпізод. Ну а пра іншыя ж цікавыя факты, падзеі і асобы, звязаныя з беларускай гісторыяй, вы пачуеце і даведаецеся ў нашых наступных відэа. Ну а зараз надышоў час развітвацца. Яшчэ раз нагадаю, што сёння разам з вами быў Лявон Казакоў і праект «Гісторыя без межаў» на добрым канале. Калі вам спадабалася гэтае відэа і калі вы хочаце падтрымаць наш праект, не забывайцеся паставіць лайк і падпісацца на наш канал. Ну а пакуль, да наступных сустрэчаў!